У гродзінскім рэгіёне чарговая ахвяра агнём на пажары загінуў 60-сямігады пенсіянер заграгарадка парэтча аб узгаранні паведамілі мясцовыя жыхары разлікі накіраваліся на вуліцы ў друскі-німкайская у ваходны дзверы не былі зачынены падчас тушэння у пакоі на ложку, быў знойдзены гаспадар 1952 года нараджэння без прыкмет жыцця. Мушына жыў адзін. Агонь пашкодзеў пашкодзе маёмасць перакрыцці дах. Прычыны здарэння зараз удакладняюцца. Асноўная версія пажару асцярожнасць пры куррыні. Гродзенскім міжраённым адзеламэсК пачата праверка.